Урачыстасці з нагоды 10-годдзя каранацыі іконы Божай Маці Уладарка Азёр і 20-годдзя заснавання Віцебскай дыяцэзіі прайшлі ў Браславе. Яны сабралі больш за 3000 паломнікаў з усёй Беларусі і іншых краін. Вернікі наведалі службу, паслухалі канцэрт арганнай музыкі, прайшлі ўрачыстай працэсіяй. Святочную літургію ўзначалі ў мітрапаліт Мінска-Магілёўскі архіепіскап Тадэуш Кандрусевіч. Ён падкрэсліў значнасць гэтых урачыстасцяў для ўсіх каталікоў Беларусі. Акрамя таго, з нагоды 20-годдзя Віцебскай дыяцэзіі біскуп Алег Буткевіч узнагародзіў вернікаў, што прыклалі шмат намаганняў для адраджэння і развіцця касцёла. Гэтая ўрачыстасць, гэты юбілей, падвойны юбілей, які сёлета перажываем, ёсць добрая нагода, каб, дзякуючы Богу, дзякуючы усім тым, хто да развіцця нашай дыяцэзіі, дае паўстання, меў непасрэдны ўдзел, ёсць нагода, каб падзякаваць і вернікам, тым людзям, якія сваёй працай, сваім намаганнем, сваімі ахвярамі, сваёй малітвай прычыніліся да развіцця, так, цудоўнага развіцця нашай дыяцэзіі. Очень символічна, што юбілейны торжества через десятилетие коронации иконы папскими народами совпали с еще одним очень важным юбилеем в жизни католиков Витебской области – 20-летием основания Витебской диацезии. Спустя 20 лет с полной уверенностью можно сказать, что костел – это огромная движущая сила, способная проводить разноплановую работу по социальному служению і духовно-нравственному развитию всего нашего общества. Ікона Божай Маці Уладарка Азёр лічыцца цудатворнай. Яна адзіная ўцалела пасля вялікага пажару ў манастыры на возеры Неспіш. Зараз абраз знаходзіцца ў браслаўскім касцёле і з'яўляецца адной з самых шануемых каталіцкіх ікон Беларусі. Пакланіцца ёй прыязджаюць паломнікі з усяго свету.